Ребята, смотрите, какой цирк. Вылез ОМОН с машины и начинают забирать людей. Просто всех забрали. Просто все забрали. Посмотрите, ребята, всех. Всех забрали. Всех полностью забрали, кто ехал в колонии, в цивилизованной колонии. Ребята, за День Победы. Поехали отдыхать. Ребята, смотрите, все, кто ехал в этой колонии, в цивилизованной, аккуратной, нормальной колонии, кто за День Победы, едут сейчас вот в этом МАЗе. Всех забрали. Всех полностью. Посмотрите, что творится в нашем государстве дебильном, блядь. По-другому это не назовешь. Вся Минская, все перекрыто, все полностью. Я не збирався на агул публічна чапаць тэмы Сергея Ціхановскага, хоць на прыватным узроўні і абмяркоўваў гісторыю яго з'яўлення і ягонай дзейнасці. Аднак, калі я пабачыў расійскія ды савецкія сцягі на акцыі антыпарад у Бабруйску, то зразумеў, што выказацца менавіта публічна ўсё-такі давядзецца. Двадцять 23 гады свайго жыцця я ўваходжу ў рознага кшталту пратэсныя, адраджэнскія ды антылукашэнкаўскія асяродкі. Я з тых людзей, каго лукашэнкаўская ды крамлёўская прапаганда пагардліва называе свядомымі ды змагарамі. Хаця словы самыя па сабе добрыя, але сёння не пра гэта. Увесь мой жыццёвы досвед не дае мне паверыць Сергею Ціхановскаму, паверыць у шчырасць і прабеларускасць ягонай дзейнасці. Усё вельмі проста. Ты можаш размаўляць па-беларуску ці па-расейску неістотна. Можаш трымаць бела-чырвона-белы сцяг, а можаш чырвона-зялёны, таксама неістотна. Увесь беларускі антылукашэнкаўскі пратэст найперш менавіта пра-беларускі. Таму што Беларусь гэта і ёсць беларуская нацыянальная ідэя. А калі на акцыях пратэсту ў Беларусі з'яўляюцца расійскія ці савецкія сцягі, ну якая ж тут Беларусь? Тут хутчэй прыгадваюцца аналагічныя акцыі ў Крыме перад расійскай акупацыяй, а пазней і на Донбасе, папярэднічаючы з'яўленню там ДНР і ЛНР. І тут ужо нават назва акцыі антыпарад першае, што нагадвае, гэта прарасійскі антымайдан ува ўкраіне. Сергей Ціхановскі са сваёй страной для жизни літаральна уварваўся ў беларускі палітыкум і цягам паўгода зрабіўся заўважнаю фігураю, пра якую пішуць усе медыя. І патлумачыць гэты поспех чалавека, які займаецца палітыкай, але пры гэтым упарта называе сябе блогерам, дастаткова проста. Па-першае, запыт на пратэст у Беларусі ёсць, ён велізарны. Лукашенко рэальна ўсіх дастаў. Аднак быць супраць Лукашэнкі гэта яшчэ не азначае быць за Беларусь. Купку пракрамлёўскіх маргіналаў, якая ёсць у Беларусі, таксама назваць лукашыстамі цяжка. Іх пасыл Лукашенко дрэнны, а вось Пуцін малайчына. Трэба ўсім нам далучацца да Расіі, і тады вось добра зажывем. Ціхановскі збірае падтрымку найперш тых беларусаў правінцыі, да якіх апазіцыя за ўсе гэтыя гады банальна не даехала, не паразмаўляла з імі, ды не пачула іх. Пад выбары апазіцыянеры традыцыйна распавядаюць нам пра сотні сустрэчаў у сотнях населеных пунктаў. Але пры гэтым сціпла маўчаць пра тое, што на тых сустрэчах зазвычай 2-3 партыйных актывіста ды 5 журналістаў. А астатнія мясцовыя людзі апазіцыю і ў вочы не бачылі. А таму шчыра імкнуцца да Ціхановскага, які ці не адзіны прыехаў да іх разам са сваёй камандаю, выслухаў і нават даў трыбуну выказацца пра набалелае. Вам нічога гэта не нагадвае? Да прыкладу, жыхароў Крыму альбо Донбасу, якія тлумачылі, што падтрымалі тэрарыстаў і расійскіх акупантаў, бо Украіна іх за ўсе гэтыя гады не пачула. Іх не нагадвае. Акрамя запыту на пратэст, таксама ёсць і запыт на гэткага беларускага Навальнага. Беларусы масава не вераць праўладным сродкам масавай прапаганды і шукаюць альтэрнатыву афіцыйнай інфармацыі ў інтэрнэце. Менавіта гэтым можна патлумачыць поспех як блогера Нехта, гэтак і шэрагу іншых, у тым ліку рэгіянальных блогераў. А тут яшчэ і сетка прарасійскіх сайтаў люстэрак, якія за апошнія гады як грыбы з'явіліся практычна ў кожным больш-менш вялікім населеным пункце Беларусі, і якія, аднак, шырокай аўдыторыяй заваяваць гэтак і не здолелі. А таксама сотні аднатыпных пракрамлёўскіх суполак у сацыяльных сетках, дзе масава сядзяць беларусы.
Патрэбны лідар, арганізацыйнае ядро. Памятаеце маршы недармаедаў у 2017. Тады на некаторых акцыях на ўсходзе Беларусі з'яўляліся прарасійскія правакатары, якія размахвалі расійскімі сцягамі і намагаліся завесці натоўп крыкамі «Расія, Расія!». Тады іх ніхто не падтрымаў, дарэчы. А вось у берасці на пачатку марш недармаедаў прайшоў пад сцягамі анархістаў, адной з нешматлікіх арганізаваных палітычных супольнасцяў у Беларусі. Апазіцыя тады не даехала, лідараў не было, анархісты ўзялі ініцыятыву ў свае рукі і натоўп задзіночыўся вакол іх. І гэта другі пункт у тлумачэнні поспеху Ціханаўскага – грошы і добрая арганізаванасць. Адкуль грошы, насамрэч, гэта вельмі важнае пытанне. На голым энтузіязме палітычную кампанію не збудуеш, нават калі і ты, і ўсе твае прыхільнікі працуюць выключна за ідэю. Немагчыма гэта зрабіць. Патрэбныя сур'ёзныя сродкі. Разлічваць на заходнія грошы нерэальна, калі не ўваходзіш у структуры традыцыйнай апазіцыі, якую на захадзе даўно ведаюць. Лукашенка грошай на свой унутраны праект таксама наўрад ці падкіне. У яго іх банальна няма. Ды як мы цудоўна ўсе ведаем, максімум, на што можа пайсці Лукашенка, гэта сказаць: выжывайце самыя, дзейнічайце за свае. На данаты ад Ютубу можна жыць. Гэта праўда. Але жыць самому, а не ствараць і развіваць цэлую палітычную і медыйную структуру, аналагаў якой у Беларусі няма. Ды і пакуль тыя данаты пойдуць у дастатковым аб'ёме, трэба ж неяк і ўкласціся. Можа, асабісты бізнес альбо ашчаджэнні? Вы штосьці пра іх ведаеце? Я чытаў толькі пра нейкую мутную кантору, з якой нейкім чынам звязаныя Ціханаўскі. І ўсё. А наконт ашчаджэнняў нешта не бачна, каб чалавек, які нібыта моцна прагарэў фінансава ў Маскве, жыў у Беларусі на шырокую нагу. Ды якая матывацыя аддаваць свае асабістыя на палітычную авантюру, якая не гарантуе істотнага прыбытку? І галоўнае, а што ж гэткага здарылася ў жыцці Ціханаўскага, што ён раптам становіцца на сцяжыну вайны з Лукашэнкам і ахвяруе дзеля гэтага ўсім? Ён не сядзеў, у яго не забіралі бізнес і маёмасць, а ніхто з рэжыму не зачапіў ані яго, ані яго блізкіх. Дык з чаго раптам кідаць спакойнае жыццё і муціць рэвалюцыю? Калі не захад і не ўласныя сродкі, то адкуль жа яшчэ маскоўскі бізнесовец мог бы ўзяць сур'ёзныя грошы на сваю кампанію? Можа, адкуль прыехаў? Як прыехаў, скажам, некалькі гадоў таму ў Беларусь і адстаўны расійскі палкоўнік паліцыі. І вось ужо ён актыўны ўдзельнік акцыяў Ціханаўскага. Супадзенне, праўда ж? Гэта ж так лагічна. Праслужыць усё жыццё ў паліцыі, якая ў Расіі падтрымлівае рэжым аналагічны лукашэнкаўскаму, а потым прыехаць у Беларусь і абурацца рэжымам Лукашэнкі. Наагул за апошнія гады падобных супадзенняў да храна і трошкі. Да прыкладу, у Горадні яшчэ некалькі гадоў таму з'явіліся таксісты, якія не разумелі беларускай мовы і не арыентаваліся ў месце. У добрай спартовай форме, з добрай расійскай мовай, і гэта ж не адзін-два чалавекі, а столькі, што іх з'яўленне зрабілася заўважнае. Гэта, канешне ж, супадзенне. Альбо сапраўдны росквіт казакаў, якія не хаваюць нават сваёй прарасейскасці. Пры гэтым найбольшая канцэнтрацыя тых казакаў у найбольш каталіцкім, альбо нярускім рэгіёне Беларусі, на Гарадзеншчыне. Таксама супадзенне, праўда? І менавіта таму я не веру і ў тое, што галоўная мэта Ціханаўскага – гэта ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах. Думаю, усё нашмат глыбей і небяспечней. Перамагчы на выбарах Лукашэнку на сёння нерэальна. А вось засвяціцца, да прыкладу, каб стаць заўважнай палітычнай сілай, можна. Стаць пазнавальнымі, атрымаць нейкі крэдыт даверу ў насельніцтва і пашыраць свой уплыў на нізавым узроўні можна. Я толькі нагадаю, што на сённяшні дзень прарасійская павестка ў беларускім палітыкуме не прадстаўленая. Дарэчы, адзін з асноўных палітычных пунктаў, на якія націскае Ціханаўскі, гэта развіццё самакіравання. Маўляў, мы самыя абіраем мясцовыя ўлады і самыя пастанаўляем, як нам жыць, не надта зважаючы на цэнтральныя ўлады. Сама па сабе ідэя мясцовага самакіравання, канешне ж, добрая, як для жыцця ў дэмакратычнай краіне, гэтак і для закладвання падмурку для сепаратысцкіх, прарасійскіх анклаваў. Зноўку ж, украінскі досвед.
Яшчэ наконт супадзенняў і лагічнасці. Ціханаўскі мае класічную парасонікавую структуру. YouTube-каналы под агульным брендом «Страна для жизни», «Слуцк для жизни», «Гомель для жизни», «Гродно для жизни», «Жлобін для жизни», ну і гэтак далей. На кожнай з акцыяў заўсёды ёсць некалькі чалавек, якія вылучаюцца з астатніх сваёю арганізаванасцю і веданнем, што рабіць. Вось толькі ўсе гэтыя людзі, як і Ціханаўскі раней у пратэсным руху, аніякім чынам не засвяціліся. Тады чаму людзі, якія вось раптоўна абудзіліся і захацелі дзейнічаць, замест лагічнай недасведчанасці дэманструюць строгую арганізаванасць, прадуманасць, наяўнасць строгай лініі, увогуле дэманструюць усё, чаму можа толькі пазайздросціць уся беларуская апазіцыя, разам узятая. Як патлумачыць гэта лагічна? Таксама як патлумачыць лагічна наўмысную эскалацыю канфлікту, якой прытрымліваецца каманда Ціханаўскага. У беларускіх рэаліях публічныя пагрозы, расправы над Лукашэнкам і над сілавікамі выглядаюць прынамсі дзіўна. У нас і за меншае кідалі за краты. Дарэчы, логіку ўладаў, якія працяглы час не чапалі Ціханаўскага ды не заміналі ягоным акцыям, не зважаючы нават на самую радыкальную рыторыку, патлумачыць якраз нескладана. Гэта як падсадная качка. Вы выходзьце, а мы зірнем, хто там у рэгіёнах незадаволены і гатовы выйсці на вуліцы. А потым адным махам дзясяткі арыштаў па ўсёй краіне. Няўжо гэткія рэальна дасведчаныя ціханаўцы, ну альбо ціхары, як каму заўгодна, не маглі пралічыць, што беларускія спецслужбы абавязкова ўдараць па беларусах з рэгіёнаў, якія бралі ўдзел у акцыях? Ну, канешне ж, маглі. Атрымліваецца, не так і шкада арганізатарам людзей, якія ім паверылі. Расходны матэрыял атрымліваецца. Ну і па скрыптум. Канешне ж, я не абвінавачваю Сергея Ціханаўскага ў працы на Крэмль. Усё сказанае вышэй гэта толькі мае сумневы і развагі ўслых. А ніякіх доказаў таго, што Ціханаўскі гэта крамлёўскі праект, у мяне няма. Зрэшты, як няма і нейкіх іншых лагічных адказаў на мае пытанні да яго. А ў вас?